Гендерныя квоты, выбарчыя спісы ды распіл грантаў. Прычым тут дэмакратыя? Вітаем! Гэта Каардынацыйная рада, а я вядоўца Артём Прапіснов. Калі вас нешта зацікавіла, то абавязкова пішыце нам у каментарах ці па спасылках у апісанні. Застаўка. Арам! Нядаўна, 20 траўня, адбылася велізарная канферэнцыя Каардынацыйнай рады. Было шмат удзельнікаў і удзельніц, дыскусіі, абмеркаванні, гарачая размова наконт дэмакратычнай будучыні Беларусі. Што было яшчэ? А паглядзіце запіс стрыма ці чытайце ў адзіным афіцыйным тэлеграм-канале Каардынацыйнай рады. Дарэчы, канферэнцыя прысвечаная выбарам, і там мы збіралі пытанні ад вас і намагаліся на іх адказаць. Чаму галасуем за нейкія спісы? Выбары. У Каардынацыйнай радзе 25-27 траўня адбудуцца выбары, і яны будуць па сістэме галасавання па прапарцыйнаму прадстаўніцтву, дзе кожны і кожная галасуе за цэлы спіс кандыдатаў. Але пройдуць далёка не ўсе. Прапарцыйная выбарчая сістэма – гэта сістэма, дзе мандаты выбарнага органу размяркоўваюцца паміж спісамі кандыдатаў прапарцыйна ў залежнасці ад колькасці галасоў, пададзеных за партыйны спіс. То бок, калі казаць проста, то выйграюць спісы, і ўжо як бы ёсць унутранае спаборніцтва сярод гэтага спіса згодна з рэйтынгам кандыдатаў у гэтым самым спісе. А каб спіс удзельнічаў у размеркаванні мандатаў, яму трэба набраць мінімум 3% галасоў. Усяго будзе 80 дэлегатаў з мандатам на 2 гады. У партыі альбо кааліцыі звычайна ёсць мінімальны парог, які яна павінна перайсці, каб яе сябры трапілі ў заканадаўчы орган. Прапарцыйна вылічаныя месцы ў парламенце азначаюць, што ў орган трапяць столькі кандыдатаў з партыйнага спісу, колькі працэнтаў месцаў заняла адпаведная партыя альбо кааліцыя па выніках галасавання. Напрыклад, у Польшы па выніках галасавання бачна, хто з кандыдатаў унутры партыйных спісаў набраў найбольш галасоў. Яны і трапляюць у заканадаўчы орган згодна з рэйтынгам у сваім партыйным спісе. У адрозненні ад закрытых спісаў, выбарцы такім чынам могуць уплываць на тое, хто з кандыдатаў будзе мець перавагу ў спісе. Гэты спосаб называецца адкрытымі спісамі. Так, прапарцыйная выбарчая сістэма прыводзіць, як правіла, да большай разнастайнасці саміх партыяў, у нашым выпадку спісаў, і нават большаму плюралізму. Больш за тое, выбарцы не стаяць перад маральнай дылемай, што іх галасы, адданыя за прадстаўніка ці прадстаўніцу меншай партыі, будзе, як бы згублены. Прапарцыйная выбарчая сістэма спрыяе таму, што маленькія партыі трапляюць у заканадаўчы орган, і такім чынам здымае псіхалагічны ціск на выбарцаў галасаваць стратэгічна, а не так, як насамрэч хочацца. Якая сітуацыя з гендернымі квотамі? Дэмакратыя ўключае прадстаўленне розных груп грамадства, у тым ліку нацыянальных меншасцей ва ўрадавых органах. Некаторыя краіны, такія як усё тая ж Польшча, забяспечваюць асаблівыя ўмовы для ўдзелу нацыянальных меншасцей у выбарчым працэсе без мінімальнага парога. І важным аспектам выбарчай сістэмы таксама з'яўляецца ўключэнне жанчын. Для забяспечання гэтага могуць выкарыстоўвацца квоты ў парламенце ці у сярэдзіне палітычных партый, што паводле міжнародных стандартаў не лічыцца дыскрымінацыяй. Ёсць шмат асобаў, каму гэта пытанне падаецца спрэчным, бо а што там, калі хочуць жанчыны ісці ў палітыку, дык няхай ідуць. Адкажу на гэтыя словы цытаты з кнігі Святланы Алексіевіч «У вайны не жаночы твар». Былі сярод дзяўчат і камсоргі танкавага батальёна, і механікі-кіроўцы цяжкіх танкаў, а ў пяхоце камандзіры кулямётнай роты, аўтаматчыкі. Хоць у мове нашай у слоў танкіст, пяхотнік, аўтаматчык няма жаночага рода, таму што гэтую працу яшчэ ніколі не рабіла жанчына. Гэтая кніга была ўпершыню апублікаваная ў 1985 годзе пра падзеі 40-х, але дагэтуль у беларускай мове няма жаночага роду для прафесіі палітык. Выснове зрабіце, калі ласка, самі. Хто ўсё гэта аплачвае? Вы здзівіцеся, але чальцы ды чаліні Каардынацыйнай рады не атрымліваюць заробкаў за сваю працу. Ніякіх мерседесаў з кіроўцамі і віламі на ўзбярэжжы за дзейнасць у Каардынацыйнай радзе ніхто не дарыць. Як жа людзі жывуць? Адкуль у іх грошы?
Чальцы і чаліні каардынацыйнай рады працуюць на сваіх працах. Хто ў НДА, хто ў бізнесе, карацей, хто дзе. А каардынацыйная рада гэта валанцёрства ў першую чаргу. І што тычыцца паездак на канферэнцыі, часцей за ўсё усе выдаткі пакрываюць арганізатары. То бок, калі казаць простымі словамі, хто арганізоўвае, той аплачвае. Вы рвецеся да кармушкі толькі дзеля грантаў. Пачнем з таго, што такое гранты. Грант для НДА, то бок некамерцыйнай арганізацыі, уяўляе сабой фінансавую падтрымку або субсідыю, якая прадстаўляецца арганізацыі або групе асоб з мэтай падтрымкі іх працы, праектаў або праграм. Гэтыя гранты могуць быць прадстаўлены як дзяржаўнымі арганізацыямі, так і прыватнымі фондамі або міжнароднымі арганізацыямі. Дык вось жа яно, скажаце вы, і будзеце мець рацыю. Але не ўсё так проста. Галоўныя характарыстыкі грантаў для НДА такія. Гранты прадастаўляюцца для рэалізацыі канкрэтных праектаў або праграм, накіраваных на рашэнне пэўных сацыяльных, эканамічных або экалагічных праблемаў. Варта разумець, што гранты выдаюць пад канкрэтную задачу, то бок проста так іх ніхто не дае. Некамерцыйнасць. Гранты прадастаўляюцца арганізацыям, якія не маюць камерцыйнага прыбытку. То бок, НДА, якія могуць атрымліваць гранты для выканання сваіх місій і мэтаў, не звязаных з атрыманнем прыбытку. Карацей, НДА таму і некамерцыйныя, таму што яны на сваёй дзейнасці не зарабляюць. Канкурэнтны працэс. Часта выдача грантаў ажыццяўляецца праз конкурсны адбор, дзе НДА прадстаўляюць заяўкі на фінансаванне, і толькі лепшыя праекты выбіраюцца на аснове крытэрыяў, устаноўленых фінансуючай арганізацыяй. Карацей, усё гэта значыць, што грошы проста так ніхто не дасць. Але самае салодзенькае – гэта справаздачнасць. Бо пасля атрымання гранта НДА абавязаны прадаставіць справаздачы аб тым, як гэтыя сродкі былі выкарыстаныя і якія вынікі былі дасягнутыя. За кожны рубель трэба справаздачыцца. І не вусна, а прымацоўваючы квіткі і усялякія там фактуры. Таму атрыманне грантаў проста так без мэты і іх распіл амаль немагчымы. А калі раптам у кагосьці атрымаецца так зрабіць, то гэта будзе проста велізарнейшы удар па рэпутацыі. З такім чалавекам ці НДА попросту ніхто не будзе супрацоўнічаць. А зараз фінальная застаўка. Даражэнькія беларусы і беларускія, гэта быў чарговы выпуск каардынацыйнай рады, дзе мы намагаліся адказаць на складаныя пытанні вельмі простай зразумелай мовай. І я спадзяюся, што ў мяне гэта атрымалася. Таму, калі ласка, напішыце ў каментарах, ці ўсё вам было зразумела, но калі ў вас з'яўляецца нейкія новыя пытанні, то абавязкова таксама пішыце іх у каментарах, але калі ласка, памятайце пра сваю бяспеку. Жыве Беларусь!